Віншуем беларускую Pagan Black каманду Зніч з новым рэлізам. Выйшла новая песня «Татачка» і кліп на яе. Давайте зробім рэакцыю на кліп, на самыя цікавыя моманты. Вось чым адметны гурт Зніч. Банда грае ўжо 30 гадоў і аб'ездзіла мільён фестаў, выпусціла кучу альбомаў з рознай ступенню канцэптуальнасці. Але як ні круці, найбольшая слава як пазітыўная, так і негатыўная ось круціцца вакол яе адыёзнага лідара Алеся Таболіча. Пішыце ў каментарах, хочаце больш інфы пра яго, што ж гэта за чалавек такі. Итак, глядзім кліп, і мне не падабаецца, што ён чорна-белый. Я наогул не разумею, чым гэта апраўдана, калі толькі вось няма нейкай гульні з адценнямі шэрага, як там 40 адценняў шэрага. Як я ўжо казаў, лірычны герой тут размаўляе з бацькам, якога ўжо няма. Дарэчы, вось што яшчэ мяне прыкалывае у гурце, нягледзячы на канфлікты з іншымі удзельнікамі сцэны або проста публічнымі асобамі, там дзіўныя паводзіны і выказванні, нягледзячы на ўсё гэта, лідар гурта Алесь Таболіч працягвае цягнуць Зніч. У гурце, асабліва апошнім часам, мяняўся склад, але калектыў працягвае існаваць. Дарэчы, мне падабаюцца вобразы музыкаў, не памятаю, каб яшчэ хтосьці насіў такія маскі, як яны там, карабошкі, башкі вось гэтыя. Але можна ж было б граць і паактыўней у кадры, праўда? Гэта ж кліп, тут не трэба стаяць роўна, граць роўна. Можна і папрыкалвацца ў кадры, пашукаць больш экстрэмальныя позы, нейкія такія рашэнні. У цэлым, песня нармальная, кліп таксама, чакаем новыя песні, а іх нібыта павінна быць шмат. Я ўжо казаў, Таболіча пастаянна крытыкуюць, шчэмяць, а ён робіць новы альбом, і гэта ўжо шмат пра што кажа. Глядзіце кліп Зніч у іх соцсетках і слухайце новы сінгл «Татачка».